У Лучаі адзначылі ўрачыстасць святога апостала Юды Тадеуша. Урачыстая імша з гэтай нагоды адбылася ў суботу 28 кастрычніка. Яе адметнасцю стала тое, што ўзначаліў святочную літургію новы прэзбітар ксёндз Олег Хмылко, які прыняў святарскае пасвячэнне 7 кастрычніка ў Глыбокім. Дорогие браты и сестры, сегодня в этой святыне отбудутся урочистости з нагоды успомину святого апостола Юды Тадеуша. Хочем наше сердце открыть на его допомогу, який з'являється сапраўды опікуном усіх людей, які потребують гэтай дапамогі. На пачатку імшы пробашч парафіі ксёндз Яўген Міхайлаў прывітаў усіх святароў і вернікаў, якія сабраліся на гэтую урачыстасць. Сваё слова да вернікаў ксёндз Олег распачаў з кароткай інфармацыі пра апостала Юду Тадеуша. Таксама традыцыя касцёла перадае нам, што Юда Тадеуш являецца заступнікам, апекуном спраў безнадзейных. Браты і сёстры, Евангелие, якое толькі што пачулі, набліжае нас да сцэны паклікання першых вучняў, паклікання апосталаў. Якое аднясенне гэтыя словы, гэта Евангелія мае да нашага жыцця? Пра гэтага святога не так шмат напісана. Вядома, што ён быў сваяком Езуса і пасля яго смерці на крыжы абвяшчаў Евангелія ў Палестыне, Сірыі і Месапатаміі. За гэта і атрымаў мучэніцкую смерць. Гэты святы лічыцца апекуном спраў безнадзейных, да яго молюцца тыя людзі, якія па розных прычынах трапілі ў адчайнае становішча. Святар таксама звярнуў увагу на важнасць малітвы ў нашым жыцці. Менавіта з малітвы трэба пачынаць кожную новую справу, кожны этап у жыцці. Ён нагадаў, што выбар 12 вучняў Езус таксама зрабіў пасля малітвы, пасля сваёй размовы з нябесным айцом. Напрыканцы святой імшы адбылося выстаўленне найсвяцейшага сакраменту. Вернікі разам са святарамі памаліліся літанне да святога Юды Тадеуша. А потым адбылася працэсія вакол касцёла. Ксёндз Олег Хмылко благаславіў усіх найсвяцейшым сакраментам. А ўжо пасля імшы і святары, і вернікі змаглі атрымаць асобае прыміцыйнае благаслаўленне з рук новага святара ў Віцебскай дыяцэзіі.